Барысаўскі Батэ у сваім дэбютным сезоне ў першым дывізіёне стварыў сенсацыю, заняўшы другое месца і трапіў у кубак УЕФА. Аднак напрыканцы сезону, стаўшы чэмпіёнамі краіны, Анатолій Анатольевич Капскі чамусьці казаў аб тым, каб загладзіць сваю віну перед белорусскими завзятарами. Потому что мы знаем, что мы должники и перед нашими болельщиками, и перед Беларусью. Сейчас нам нужно закатать рукава и буквально начинать работать уже над тем, чтобы каким-то образом искупать свою вину перед белорусским болельщиком. Вітаю, сябры! Вы на канале Fergie Time, і сённяшні выпуск пра першы еўракубкавы досвед каманды Капскага ў еўракубках. Ще 2 гады таму Батэ вандраваў па мястэчкам другого дывізіёну сінявокай, а цяпер ужо мусіў гуляць у еўракубках. Перад пачаткам сезону галоўны трэнер Барысава Юрый Пунтус заявіў, што мэта барацьба за золата, перамога ў Кубку Беларусі і праход адразу некалькіх раундаў кваліфікацыі ў Еўропе. Аднак журналісты з прэс-бола мелі іншае меркаванне, мяркуючы, што фактар другого сезону згуляе супраць Батэ і не бачылі іх нават сярод прызёраў. Барысаў моцна пачаў сезон і, маючы толькі па адной паразе ў кубку і чэмпіянаце, пераканаўча займаў першае месца. Таксама быў захаваны і чэмпіёнскі склад. Вадзім Скрыпчанка не прайшоў прагляд у французскай Тулузе і застаўся на радзіме. Таму каманда была цалкам гатовая да дэбюту ў еўракубках. З моладзі быў залучаны ў асноўную каманду 18гадовы Глеб. У Барысаве быў рэканструяваны гарадскі стадыён, які цяпер стаў умяшчаць да 6000 фанатаў. Свой шлях барысаўчане мусілі пачаць з папярэдняга раунду турніру, бо Беларусь тады займала толькі 29е месца ў рэйтынгу, апярэджваючы Ісландыю, Балгарыю і Югаславію, што тады складалася толькі Сербіі і Чарнагорыі. А саступалі беларусы зусім трошкі шатландцам і Кіпру з Ізраілем. У супернікі атрымалі маскоўскі Лакаматыў, што быў паўфіналістам 2 папярэдніх турніраў Кубку УЕФА. І гэта казала шмат аб узроўні суперніка. Першы матч адбыўся 12 жніўня 99-го года у Барысаве і сабраў 6,5 тысяч заўзятараў. А няго ж, тыя, хто не трапіў на гарадскі стадыён, глядзелі гульню абапал агароджы стадыёна. Беларусы выйшлі на поле ў наступным складзе: Брамнік Федарович, Юрый Тихомиров, Александр Арзамасцаў, Віктор Ганчаренко, Вадзім Скрыпчанка, Сергей Кузнецов, Йонас Пятраускас, Владимир Нявінскі, Яўген Лашанкоў, Александр Ермакович ды Віталь Кутузаў. Пунтус заклікаў каманду даць бой расійскім чыгуначнікам і не адседжвацца ў абароне. Але бойкі не атрымалася. Грузін Заза Джанашыя ужо на 6-й хвіліне абакраў абаронцу Батэ і спакойна забіў у дальні кут, адсвяткаваўшы сальта ў паветры. На 24-й Ласькоў з штрафнога паклаў дзявятку. Праз 20 хвілін той жа Джанашыя зноўку рабіў кульбіт праз правал правага флангу абароны 0-3. У другім тайме грузінскі нападнік цяпер ужо асіставаў армяніну Альберту Саркісяну 0-4. Джанашыя, даруйце, як добра прайшоў Заза справа! А праз 5 хвілін форвард з Сакартвелла аформіў хэт-трык і рабіў чарговае сальта. Час прыгадваць Аргентыну з Ямайкай 5-0. Саркісян! Джанаша б'е 0-5. Хет-трик Зазы Джанаша. Беларусы адказалі голам прэстыжу. Кутузаў працягнуў мяч да краю поля, і калі ўжо абаронцы палічылі, што той пакінуў яго межы, Пінчук аддаў Лісоўскаму 1-5. Так, вельмі актыўна, вельмі эмацыянальна вітаюць гэты поспех Александра Лісоўскага. Відэа пра Віталя Кутузава ўжо ёсць на канале. Да канца гульні Булыкін аформіў дубль у вароты Федаровіча, двойчы абвёўшы Брамніка 1-7. Батэ гуляў зусім непісьменна, бо тагачасны ўзровень барысаўчан быў яшчэ зусім, на жаль, невысокі. Матч у адказ у Маскве адбыўся 25 жніўня. Юрый Пунтус змяніў склад. Федаровіча замяніў Васіль Хамутоўскі, Кутузаў, Ганчаренка, Ермакович і Федарович не трапілі ў аснову. Галоўны трэнер зноўку настроіў каманду на атаку, куды Батэ і паляцеў. Аднак цяперака мячы ўляталі толькі ў адныя вароты. Спачатку Ласькоў навесіў на Чугайнава 1-0. Праз 5 хвілін Ласькоў забіў з штрафнога,
Справу да разгрому давёў Смерцін, накруціўшы, на жаль, палову абароны Барысава. Ганчарык мог адквітаць адзін мяч, аднак пасля навесу прабіў у рукі брамніку. У другім тайме чыгуначнікі забілі яшчэ двойчы, як вынік другі разгром 5-0 і агульны лік 1-12, але спроба і хвароба. За рэшту сезону Барысаў прайграў толькі ў новым розыгрышу кубка Гомлю, а ў чэмпіянаце выйграў сваё першае чэмпіёнства. Пасля залатых медалёў Капскі абазначыў наступныя мэты и хотел загладить вину клуба перед белорусскими завзятарами. Потому что мы знаем, что мы должники и перед нашими болельщиками, и перед Беларусью. Сейчас нам нужно закатать рукава и буквально начинать работать уже над тем, чтобы каким-то образом искупать свою вину перед белорусским болельщиком. Праз 9 гадоў сонца нарэшце заглянула і ў барысаўскае ваконца. Бо БТ на чале з Капскім і былым гульцом у тых гульнях Віктарам Ганчаренко распачаў еўракубкавы вырай барысаўскай каманды. Відэа пра той сезон ёсць на канале. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце добры або гневны каментар пад гэтым відэа. Не вельмі важна пачуць вашае меркаванне і даведацца, якія тэмы вас цікавяць для наступных выпускаў. Ну а пакуль. То есть поражение от Локомотива столь большая вина, вы считаете? Да, это наша вина. Мы не имеем права так играть. И мы будем делать все, чтобы белорусский футбол достойно представлять на международной арене.